вечер за дахами у попеля тушить кучу червоных ковалков вугля. Тихо все ветер листок не зварушить, не всколыхнуться ни травкой и поля. Вось и ночь надо мной залились слезами небесы, прагна тягне росуся сухая и пыльная глеба. Раскрываются краски ночные, як выпадуть росы. Раскрывается сердце мое под слезинками неба. И не выказать мне, як у той час яно потеплело, як доверчиво, широ, горячие словы шептала. Але синее небо, почувши, хутко стемнело, и слеза покатилась, и раптом долони упала. Искрятся зорок слезинки маркотна, збожжа покрылася шизой росой. Кинь же думки об доле и горотной, хоть же на момент с починем душой, хоть же на момент с починем душой. Я не планировала, когда я пришла в театр, что я тут застануся назаўсёды и тем больше буду кировать коллективом молодевым. Я думала, что это была некая потреба выказать себе, потому что я вельми любила спевать тады уже и играть на гитаре. Мне вельми хотелось вот нечто такое донести до людей, вот то, что у меня на душе есть. У нас в университете все были сконцентрованы на учебе, и это правильно, я лечу, что это вельми правильно. И я ходила, думала, куда ж мне вот... куды мне приткнуться, хочется неяк себе выказывать, а куды ходила, туды-сюды. И тут у меня сябровка есть, мы побач, и она жила, Валентина Праудина. И она мне каже, Олеся, во, приходь до нас у театра. Она тогда играла у театра «Живое слово». Вот она неяк своей упартостью затягнула меня, и все. Люди, коли яны выходят на сцену, студенты, и коли яны нечто кажуть, яны кажуть гэта от сябе, и гэта менавіта тое, что ляжыць у іх на душы, и яны хочуць гэта данесці да гледачоў. Акрамя того, что гэта найстарэйшы калектыў студэнцкі, мы вось будзем святкаваць праз год юбілей 50. Вось. І трымае беларуская мова, тое, што мы працуем выключна па-беларуску, гэта не значыць, што мы ставім толькі творы беларускіх аўтараў. Самі перакладаем, вось бывае цікавая п'еса якая-небудзь, і хочацца, вельмі хочацца расказаць пра гэту тэму. Не пішацца, не любіцца мне з гэтаю самотай. Не пішацца, не любіцца, а ў келіху маркота. Я выпіў усю да дна-дна паўнютку тую чару, ёй смак растайнага віна і пырскі даўніх мараў. Распеніцца, расплешацца, напой астатні стрэлячы, і вось тады адпрэчвацца я буду ад сустрэчы. Малітву спраўлю кроплям чар, што высахлі ў нядолі, усмешку шпілю на твар, скажу тузе даволі. Замружыцца, закружыцца люстэрка сіняй поўняй, астудзіцца, адпудзіцца і знікне спеў раптоўна. І стане ясна ўсё як дзень, самота не мінецца, душу маю накрые тень і паскаю замкнецца. Не пішацца, не любіцца мне з гэтаю самотай. Вершу я не пішу, бо людзі, якія ўсё жыццё займаюцца
тым, што пішуць вершы, канешне, яны гэта робяць цудоўна проста. І яны так чыста і празрыста даносяць сваю гэтую думку пра словы, што мне, напэўна, такога не дасягнуць. І, канешне, я шукаю, я шукаю сугучнага, вось нейкага мне рытму, вось у пэўны момант, сугучных думак, што вось, напэўна, я б вось неяк выказала так думку. І вось бывае, чытаеш верш і думаеш, о, во, гэта менавіта той верш, які, ну вось, лепш не сказаць, які, калі б я магла пісаць вершы, я б напісала менавіта так, вось слова ў слова. Як здарылася так, што Рыгор Барадулін проста ўзяў і адаптаваў вершы. Напэўна, канешне, Алесь Камоцкі вельмі на гэта паўплываў, таму што ён папрасіў. Мне вельмі блізкая вось гэтая паэзія Рыгора Барадуліна. І вельмі блізкая манера, ў якой паклаў вершы на музыку Алесь Камоцкі. Мне не хапае вашай цішыні, в якой чуваць, як вейка ападае. Мне не хапае вашай вышыні, в якой знікае знічка маладая. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі, пакуль нябёсы вашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі, мне упэўненасці вашай не стае, мне не хапае вашага адчаю. Я забываю ростані свае і ва ўспамінаў смеласць пазычаю. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі, пачатак брала з ручайка рака, мой розум мроіў некім, значыць, вамі. Я з далані паіла жаўрука, каб ён звінеў над спраўджанымі снамі. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі, мне не хапае вас і толькі вас. Ручны жаўрук даўно жыве ў блакіце, а вы мяне ці успомнілі хоць раз? Як не лістом ды крэхам адкажыце. Так светла знічка кленчыла зямлі, мы на яе набожна загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі, пакуль нябёсы нашымі былі. Маўчаць мне вашы вочы загадалі.